настолько уже закипела, что я сказал, я больше не буду ни косить. То не день, то есть такая зараза. Не бывая маленьких машин. Грибник Евгений выходит на поляванне. Мінуси, коли робиш некие такие электрику незвычайную. Ось, наприклад, ми хочемо зробити ось такі, типу, такі розетки знешні, да? Ось така ось вона буде на стіні. Проблема в тим, що планочка-то есть, типу, розеточки есть, а як злучить, ну ось і починається. Ну, я таки так собі електрик Матулін. Тобі треба буде так одну ставити, другую, потім гету злучать з гетой, особник там, да, під низом, а потім ще ось гету до гети підлучать проводи. Ну, якби, здається, дробно, але сядиш, циркаєшся. Зараз треба буде ці проводи все протягнути, газетом злучити. Тут, дякую Богу, воно і розлічено, що на 2 підлучення, бачите, да? Типу, умовно. Сюди злучиться з сусідньою вилкою, а гэта уже підлучити до сітки, до лінії. Не буває такого, як у нас не було облогового становища. Значить, це я взявся за електрику. Як бачите, ішла бойка. Бойка не на життя, а на смерть. Я, короче, покуль розібрався. Так, у мене тут вже обрезки пішли. Я вже почав обрізати старую розводку. Коротей, ось що у нас тут зараз. Знову таки, тут у нас часове становище. Ось так я зробив. А жонка прийшла і каже, чому не горизонтальне. Я такий, йокарний бабай. Ну, мені здається, що воно вертикально виглядає вельми неблаго. Так, видите, вельми стильно, насамрэч. Типу, ось, ну, виглядає. Далі йде ось гэты самий вітий провод під ретро. У чым нюанс? Нюанс у тым, что у мяне трохжильны, я же яшчэ двухжильны прадаец. Я ўзяў трохжильны, таму што яшчэ зямля ёсць. І, ну, вакол гэтай бабышкі зрабіць прыгожа не атрымліваюць. Таму што там ці 2, ці 1 у любым выпадку з аднаго боку. Да, то бок нецотная колькасць. Все, протягнул. Ось тут ішла старая проводка туды у пакой, і адсюль же яна разгаліноўвалася і ішла ажно святло у пакой, там дзе зараз дзіцячы пакой. І я, значит, прыбраў. Зараз цемнавата, вы ж даруйце, святло. Якасць будзе картинкі гаўно. Яно вось так ішло і заходзіла ў пакойчык. То бок цяпер там зараз святла няма. І тое святло я перакіну на аўтамат з іншым пакоем. А гэта, тут я, значит, зрабіў вось тут дзірку. Блин, цёмна так, халера, бачна будзе, якасць будзе гаўно. Ось тут у мяне быў выключальнік. І зараз у мяне тут таксама будзе выключальнік на 2 кнопачкі. Адна кнопачка будзе ўключаць святло ў ванным пакоі, другая кнопачка будзе ўключаць святло вось тут. Всё, гэта будзе канец лініі, канец аўтамата. Гэтага, ну, типу, санвузла. Што у нас тут такая? Ось, значит, я правёў гэты провод. Ось тут у нас будзе коробочка. Там будзе ісці да аўтамата, провод туды ідзе. А потым ужо па сцяне вось тут такая пойдзе провод адзін униз. Недзе сюды. Тут у нас будзе двойнік, ну, типу, розеткі. Тут у нас будзе вісіць бра. Такая на 2 свяцільнікі. І ў будучыні вядома, што пад столю таксама нешта будзе. Але пакуль што моя задача падлучыць бра і падлучыць ну, карацей, святло зрабіць, каб тут можна было ўключаць, а не вось гэта вось парнаграфія. Ну, в прынцыпе-то пайшоў, але, канешне же, марудна. Я пакуль разабраўся з выключальнікамі. Здарово ўсім! Я пакуль разабраўся з выключальнікамі. Я патэлефанаваў брату, ён мне патлумачыў, таму што я гляджу вось як пра того дурня, які ў кнігу глядзіць і бачыць фігу. Вось я там гляджу і не магу зразумець, што мне куды трэба ўторкаваць. Таму што там выключальнік на 2 клавішы, а на 2 клавішы гэта я хачу павесіць 2 свяцільнікі, і я такі, ну я просто затупіў, я просто стаяў такі,
які провод, куди мне трэба ўторкаваць у гэты. А потым зразумею, што там, ну, ён мне патлумачыў, што трэба, каб у выключальнік прыходзіла фаза, потым фаза разгаліноўвалася на два свяцільнікі, а ўжо з свяцільніку фаза, ці як там 0 правильно вяртае, не зямля, 0, типу вяртаецца ўжо міма выключальніка, мінаючы выключальнік ужо адразу ў сістэму, каб не бахнула. Будем спадзявацца, што ў мяне ўсё атрымаецца. Вось, так што ўсё, буду тады далей это самае ўсё тут рамантаваць, рабіць. Колькі гэта часу зойме. Ну, вельмі марудна. Доўга, марудна, раскручваю, прыкручваю. Но мне падабаецца. Выглядае стылёва. Так, я пакуль вось гэтую штуковіну, пакуль я іх злучыў паміж сабой унутры там яшчэ такія правады каменныя. Карацей, там яшчэ 1,5 гадзіны толькі это самае рабіў гэты двайнік. Ну і па святле атрымліваецца, я ўжо, ну як вы зразумелі, я ўжо абясточыў санвузел. Вось яна ідзе, вось так вось санвузел ішоў, вось гэты провод і заходзіў у ванны пакой. Зараз я ўжо абрэзаў, то бок гэта дастанецца. Вось тут часовая такая коробка, ад яе працягнуць чорны провод, злучыцца у той коробцы там з ванным пакоем, і ўжо часова сюды неяк трэба вывесці. Часова чаму? Таму што вось гэта... А, я ж кухню вам паказаць. У нас зараз вось так кухня выглядае. Вось бачыце, пачаў з электрычнасці і перайшоў да кухні. Зараз вось так кухня выглядае. Гэта тое, што мы рабілі, гэта тое, што я вось тут пераварыў цалкам. То бок, гэта тое, што цесць абшыў. Бачыце, я всю забыў вам паказаць. Вось, гэта цесць абшыў. Вось, пакуль ён гэта абшываў, прыгожа рабіў. Я пераварыў, наш тут быў умывальнік. Зараз ён тутака, і я, значит, пераварыў усю, перарабіў, каналізацыю перацягнуў, там зрабілі выхад на двор. З гэтай ж правады трэба прыбраць. Цэлы, это самы, composition exhibition. Давайте покажу. Трэба ж, напэўна, нейкі, каб з кута можна было паглядзець на стол. Мы яго з залі тыпу сюды прытараканілі, каб тут есці ўжо нарэшце, а не каля ложка. Ось. Ну, карацей, неяк так працуем. Малька тут нешта ваюе. Вось бачыце, хацеў проста вам паказаць электрычнасць, а ўжо паказаў пакой. Ось, ну добра, дык што? Ну і трэба ж сюды нейкія розеткі таксама вывесці, каб кухня часова працавала. А, дык кухня. Яна пакуль вось такая ў такім выглядзе, тут усё стаіць. Тут увогуле стол зроблены, тут просто дошкі вось гэтыя неабразныя, ці абразныя, я не памятаю, абразныя, мы іх это самае карацейны збіты разам, і просто стол такі зроблены. Але мы плануем, мы ўжо падумалі, што кухня у нас будзе якраз такі ось тут така ў гэтым пятачку. Я, значыцца, хутчэй за ўсё мы закрыем бойлер і гэта самае, зробім там, ну, можа, метр, вось там, дзе люстэрка, можа, будзе скончвацца, тут будзе тыпу сценка нейкая, можа, з дзвярыма, можа, яшчэ нешта такое, тыпу, як такая падсопачка. Ось, а з гэтага боку будзе, ну, тут будзе такая варачная частка. То бок мы паставім тут газавую варачную панель з газавым балоном. Балон будзе стаяць на дварэ, потым, пакуль не, все, газавая варачная панель будзе. Тут будзе, ну, нейкая на карацей будзе такая вось кутавая кухня. Вось, на вугал будзе стаяць. Мы яшчэ цалкам не дадумалі, як яна будзе, але гэта нам зэканоміць месца і вызваліць вось гэты кут. Таму што на гэты кут у нас таксама, і на гэтай дзверы, таксама на гэта вось месца у нас ёсць свае планы. Але гэта ўжо, канешне, будзем пакрысе рабіць. Чарваць электрычнасць пайду, карацей. Такое, но... Колькі я гэта ўсё рабіў, матка боская, я падняўся, напэўна, дзе мой стабілізатар? О, трымае. Ну, я прачнуўся недзе 6, пакарміў Верку, сеў разбірацца і недзе каля 5 скончыў. Людцы, я так надурыўся, я до конца не зарабіў. Ну, глядзіце, значыць, што? Это что такое? Что гудить у меня это сам стабилизатор. Знаете, значит, две розетки. И тут две розетки.
Вось, яны такія. Тут я опусціў нізам. Думалі сюды розеткі кідануць, але падумаў, што калі будзе тут два правады ўверх і сцена, можа будзе не вельмі прыгожа, я пусціў па сцяне. В прынцыпе, нармальна выглядае. Ну, типу ж рэтра. Ну, ёсць мінусы, што я казаў, што іх 3 проводы, таму вось неяк так. Святло подрубіў. Вось тут я, канешне, рабяты, навесяліўся. Во, глядзіце, это гнездо. У ім сядзяць ты самыя контакты. Потому что это волосы гэтыя. Абразаў я гэтыя волосы з гэтых правадоў, но все равно там ёсць. А гэта вагі. У вагах я рабіў дадатковую вось гэту коробку для таго, каб усё ўлезла. Таму што тут злучаецца, атрымліваецца 3 адсюль, 3 адсюль, потым стоіць з таго боку сцяны. Вось гэта ад свяцільніка ідзе. Усё гэта разам, то бок тут злучаюцца два тыя самыя тут розеткі. Адсюль з вагаў ідзе адзін. Зараз, адзе як? Які там? О! Зверху. Там ваги. Карацей, тут целая система. Потому что... Чему система? Чем проблема? Тем, что это светло включается тут. Это светло включается тут. Тут я повесил некий часовый вариант. Вот. Бачите? Просто светло, просто каб яно тут было. І была вось менавіта адна з вялікіх затык, гэта была зрабіць так, каб з гэтага выключальніка ўключалася святло тут у калідоры і ўключалася святло ось у ванным пакоі. Ой, я казаў, тэлефанаваў брату, каб ён мне патлумачыў, як гэтымі злучаць, таму што там ты ж, ну, як бы сюды прыходзіць фаза, потым яна разрываецца, і потым яе трэба весці эту самую фазу туды, асобную фазу. Ну, карацей, тут свае прыкалдэсы з электрычнасцю. Я думаю, хто ў гэтым шарыць, ён разумее. Вось. Адзін яшчэ тут неяк трэба папрыгажэй зарабіць, ну, тут я нешта прыдумаю. Ну, в прынцыпе-то, і вось я ж кажу, я гэта рабіў, ребята. Я гэта рабіў, напэўна, ну, вось ад раніцы да 5, напэўна, я гэта рабіў. Я ж ўжо, аж адурэў я ад гэтых правадоў. Але нешта вось карацей зрабілася. Ну, і выглядае, па мне, дык яна выглядае шыкоўна. Ну, прям класна. Нацюрэль такі, да ты шо? Отсюда так. По мне так кайфово выглядае. Ой, добра, пойду я поляжу, а то же это самое, спина болит. Собрались поехать до невропатолога тут вот. Ха-ха, прикол. Ой. Пачаў касьбу і вырашыў вам паказаць, распавесці аж як-то. Па-першае, усіх вітаю, здароў сябры, то самае. Алька тут пад'ядае траву. Што, пра касу? Казаў, што набыў новую касу. Ну, у чым нюанс? Яна як бы не зусім новая. Гэта в тым сэнсе, што гэта тая ж самая каса, той ж самай мадэлі, якая ў мяне была, і я набыў сабе такую же. У чым значыцца прыкалдэс? Я пачаў разбірацца, у мяне тая каса, ўсё, мы калі сюда прыязджалі, я намагаўся пакасіць. Зараз, чакайце. Так будзе, напэўна, лепш. Я намагаўся пакасіць. Я, карацей, у мяне... Я там 2 ці 3 разы змяняў стартер, таму што ўсё не тыя стартэры, ці увогуле адзін я набыў, я яго прымантоліў, пакасіў адзін раз, адзін заход, умоўна там адну бензінку, і пасля гэтага на другі раз, на другую заводку просто вяроўка парвалася. Вы сабе уяўляеце просто. Порвалася вяроўка. Я, значит, 1, 2, 3 стартера, я нават, напэўна, 2 разы ездзіў. Потым у мяне адарвалася шчапленне. Я разабраў яго, я хацеў замяніць, я паехаў у краму набыць, не было. Там трэба карацей, я гэта ўсё глядзеў, у мяне проста ўжо настолькі закіпела, што я сказаў, я больше не буду не касіць, ну, ў гэты дзень, безумоўна, не касіць, ні гэтай касы мне ад яе больше нічого не трэба.
Вось потым я у тэлеграме у сваім рудзе відэагульні вось я спытаў людзей, якія ведаюць танныя і бюджэтныя і сярэдняй якасці косы, таму што вядома, што Husqvarna было бы няблага, але яна каштуе як самалёт. Вось і людзі мне там пачалі раіць, там быў адмысловы чалавек, які вельмі добра, з яго слоў ён разбіраецца ў гэтых розных косах, кажа, гэта моя тэма, ён мне ўсё распавёў. І я, у прынцыпе, паслухаўшы і яго, і ўлічваючы мой уласны досвед, я зразумеў, што ўсё, што прыкладна да 1000 у беларускіх, усё, што прыкладна да 1000, усё, у прынцыпе, больш-менш аднолькавае, ўсё, у прынцыпе, больш-менш аднолькава кітайскае. То бок, умоўна так, за 600, 700, 800 можна набыць нейкае кітайца, які, імаверна, будзе там больш магутны, яшчэ нешта, але гэта ўсё роўна застаецца кітайцам, які ўсё роўна можа дурыць галаву. І я падумаў, што які сэнс набываць тыпу за 1000, калі можна ўзяць за 300, дакладна 300, это адна з самых танных. Такую же касу, як у мяне была, я ў ёй ўжо добра разбіраюся, я яе разбіраў, я ведаю, дзе што, я ведаю слабыя месцы. Я вырашыў, што я лепш набуў такую ж, таму што гэта, як бы колькі яна мне не дурыла галаву, але яна працавала, колькі 34 гады, да, касіла. Я падумаў, што, гэта, напэўна, будзе... гэта добрая ідэя. Чаму не? Я набыў дакладна такую ж касу. Па-першае, я ўжо другая ці трэцяя касьба, яна працуе, яна заводзіцца. Я ўсё раблю па кніжцы, ўсё як трэба, крок за крокам, як там заводзіць усё, як усё кантраляваць, як усё глядзець. Асцярожна, не душу. Яна пакуль працуе. І другая каса ў мяне, ў прынцыпе, зараз проста як донар будзе, калі нешта пойдзе не так. І такі варыянт мне пакуль здаецца адным з самых лагічных. Тыпу, можна было б набыць за 600-700 такога ж кітайскага ноунейма, у 2 разы даражэй, і атрымаць дакладна такую ж колькасць праблем. Вось, каб зменшыць імавернасць гэтых праблем, трэба набываць адразу прэміум косы, але яны, я ж кажу, каштуюць там ад 1200, гэта самы мінімум, самая простая мадэлька. Вось, так што вось яна, усе яшчэ кнопачкі на месцы. У мяне ў той касе вось гэта уже кнопачка толькі старт працуе. Тут усё падранае, там перараванае, 10 разоў перакручанае. Тут заўважыў, дарэчы, яны перарабілі, то бок інжынеры працуюць у іх там. Вось гэта частка, якая прыкручвае бак да касы, яны перарабілі вось гэтыя вінты, яны зрабілі іх па-іншаму, таму што гэта было слабое месца, і ў мяне ў той касе вось гэты бак адляцеў, даволі хутка, яго прыходзілася проста прывязваць, таму што ад вібрацыі вось гэтыя шрубы, яны проста выляталі. Вось яны, значыць, іх перарабілі, і цяпер усё трымаецца пакуль. Прынамсі. Вось, так што я зараз ужо з новай касой. Сусед, значыць, падагнаў, вядома, як кажуць у нас, па сабе кошту, помпу для, я ж буду рабіць цяпленне, падагнаў пакуль што эту самую помпу. Я буду глядзець па дыаметрах, па гэтым усім, можа, яна мне яшчэ не падыдзе, я яшчэ не разбіраюся ў гэтым пытанні, але сам факт, што вось ён падагнаў, кажу, што ён сам я правяраў, яму не спатрэбіцца, бо ён планаваў калісьці рабіць цяпло, але пакуль, як здаецца, больш рабіць яго не буду. Так што, імаверна, што радыятары у нас ўжо ацяпленне пачынае працаваць. Дакладней, я пачынаю працаваць над ацяпленнем. Вось, сёння паеду яшчэ забіраць радыятары. Так што спраў проста мульён. Гаспадыня і жывы плот. Барбарыска прыбегла дапамагчы. Дапамагла, аж не магу. Такой вышыні, я думаю, нармальна. Нам, як бы, тут ні ад каго не хавацца. Хто там будзе з-пад жывого плота, хто там будзе падглядаць? Казулі? Троху дакасіў. Мух, проста нейкіх жмукоў. Вось калі ў дзень, нават, мне здаецца, можна ўбачыць. Там, дзе цёмненька, там лётаюць. Канешне, ў дзень, калі вось пакосіш траву даволі высокую. Просто нейкая процьма.
Никаких насекомых лютая. Психичная. Ну так, сапраўды. Тут у нас усе кусты были такие крохкие, хиленькие. А вось мы, атрымліваецца, расчысцілі, далі шлях сонейку, і вось глядзіце, які куст адразу. Адразу бачна, на каго валіцца сонца, падае, да? На гэта сонца не трапляе, на гэта трапляе, далей там зноў не трапляе. І адразу бачна, што 2 разы амаль што вымахалі. Ну, тыя пакуль нешта... Ну, хоць не здаюцца, і тое добрае. Таксама ўсё жывы плот вось ідзе. Граць, то вось гэта, вось гэта, вось гэта. А гэты кут, гэта ж я гаварыў, ці не, гэта у нас ужо тыпу кут нашай мяжы, нібыта. Малы, ты шо, як? Нормально ўсё? Я бы не сказал, что на дворе такая ж спякота, малы. Лізь заехаў, глядзіце, такі праезд, ляжыць сабе, нічого ему не трэба. Я так працую, тут сяджу, пишу, а тут шкарпулька ляжыць. Даглядаю і працую. Анчына, рано кукурузу брать. Видите, какая пригожусь. Я не ведаю, что у вас там по надвор'ю, у нас что ни день, то есть такая зараза. Я там з маці говорив, там пару дзён тому, каже, ось у нас там уже другі ці третій день спякота, горача, я выходжу на двор, у нас во. Що не день, ну день може нават сонце пастаяць. День пастаіць сонце паўдні, потым зноў дождж, і ось так увесь час. Так, сябры, ну что, глядите, приехали до нас радиаторы. Ну як приехали, я привез. Так, это я плінтусы набыў, будем далей абшывацца. Гэта радыятары. Карацей, у чым уся закавыка? Я ведаю, што сярод нас, вядома, шмат спецыялістаў і па ацяпленню, па радыятарах у мяне былі пытанні. Значит, гэта лідея, это ж типу лідскія, это ж беларускія, напэўна. Так, беларускія радыятары. Але не ў гэтым сутнасць у тым, што ёсць некалькі тыпаў гэтых радыятараў, я намагаюся з імі разабрацца. Там ёсць тып 22, 21, 11 і 10. Я думаю, што хто сустракаўся, то прыкладна разумее, пра што я гавару. Ну і вось, лічыцца, што 22 тып, тыпу самыя найлепшыя, ну, 10 гэта ўвогуле там самыя простенькія. Вось, і я, карацей, глядзеў, я нават склаў таблічку пра тое, колькі цеплыні, якія каэфіцыенты, і вось гэта ўсё. Карацей, я вырашыў браць недзе, я браў 11-е. 11-е, гэта значыць, што у нас атрымліваецца... Гэта будзе одна панелька, вот гэта, ацяпленне, и один конвектор, як он там правильно называется, внутри. Тип 22 адрозніваецца тым, что там две панельки. Так, это 22, ці не 22. Короче, есть 21 тип. Это две панельки, или так само один конвектор. И 22, где... Я напомню, вот это 22. Две панельки и два конвектора. По сутнасці, яна адрозніваецца толькі тым, што, ну, напэўна, он будзе хутчэй дагравацца. І вось у інтэрнэце у нас ёсць тэлеграм Руді, і ён хоць і гульнявы, але я там часта на іншы раз нейкія такія пытанні розна задаю і на пабытовыя тэмы. Вы, значит, кажуць, ну вось, ён будзе добра награвацца, той, што тып 22, і даўжэй аддаваць цяпло. Вось тут якраз закавыка, што... Якая розніца, колькі батарэя аддае цяпло? Ну, гэта я так, па сваім узроўні фізікі. Калі аддача цяпла, да, вот гэта страта цяпла радыятарам, і ёсць па сутнасці ацяпленнем. То бок, калі радыятар аддаецца, ну, там, ён хутка астывае. Так гэта азначае, што ён хутка аддае ўсё сваё цяпло. Можа быць... Типу толстостенный радиатор, я тут разважаю,
неяк больш яго акумулюе за конт таго, што ў яго там 2 панелі, 2 канвектары, але ж усё роўна ён будзе аддаваць нейкую пэўную колькасць энергіі. З гэтага зразумела робіцца, што перавага вось гэтага тыпа 22, там 2 панелькі, 2 канвектары толькі ў тым, што ён будзе аддаваць больш энергіі пры параўнальна аднолькавых памерах з, напрыклад, тыпам 21, 11 і 10. З гэтага мы робім выснову, што можна браць проста большы, напрыклад, там 22 тып радыятара, умоўна, я зараз умоўна аддасць, вось гэты радыятар аддасць там умоўна 500 Вт цяпла, то, напрыклад, там 50 на 40, то тып 21, які-небудзь 50 на 60 аддасць такую же колькасць цяпла, просто ён пры гэтым будзе там на один тыпа памер больш, да? Там не 50 на 40, а 50 на 50, нешта такое. То бок я зрабіў таблічку, у якой параўнаў, колькі за рубль каштуе, колькі за рубль мы атрымліваем энергіі. І атрымалася, што гэты тып 22, ён не супер розніца вялікая, але вось гэты самы тыпу дарагі, самы цёплы, самы энергаёмісты тып, ён аддае за 1 рубель крыху менш энергіі. Умоўна, калі у параўнальных памерах, вядома, тып 11 можа аддаць за рубель умоўно якіх-небудзь там 6 Вт энергіі, да, напрыклад, то тып 22 аддасць, напрыклад, 5,8, 5,7. Гэта нішто, зразумела. Ну, вядома, на дыстанцыі, на памерах гэта ўжо розніца будзе адчувацца. Але па факце атрымліваецца, што набываючы тып 22, вы проста эканоміце памер. То бок гэта просто на той выпадак, калі вам не трэба велізарныя там радыятары, то пад велізарнымі я маю на ўвазе, што ён будзе на 1 тыпа размер больш. Там не 50 на 40, а 50 на 50, ці не 50 на 40, а 50 на 60. Прычым, што яны могуць, ну, яны ж яшчэ па розных там кілаватах на плошчу, так што можна камбінаваць. На мой погляд, можна камбінаваць. Недзе я ўзяў тып 22, таму што гэта маленькая цалкам закрывае маю патрэбу энергіі на памяшканне. А недзе я ўзяў таннейшыя, таму што яны таксама пры усім будуць закрываць колькасць энергіі, якая мне трэба на памяшканне. Вядома, это ўсе лічбы пашпартныя, это з улікам таго, што гэта ўсе лічбы пашпартныя з улікам таго, што там сцены уцепляны, ўсё добра, шкло там цёплае, у хаце мала страт цяпла і гэтага ўсяго. І тут толькі, ну, я лічу, што тут толькі можна методом тыку. Просто паставіць, я подлічыў, я ўзяў з запасам. Я ўзяў з добрым запасам, недзе па 100-150 Вт на, ну, у энергію. Там, не знаю, магчыма, трэба больш правільна, можа, у калорыях трэба лічыць, але паўсюль пішуць у ватах энергію, якая выдае батарэя, хоць яна і вадзяная, а не электрычная. Ну, гэта для тых, хто не зусім блізка да гэтай тэмы. 100-150 Вт болей по памерах з таким нормальным запасом. Так что я лічу, что, ну, і у мяне ж цвёрдапаліўны кацёл, я па тэмпературах я буду больш чым 60 градусаў теплоносьбіць. Теплоносьбіць не вода, а ну, антифрыз ён там лічыцца, напэўна, там адмысловая вадкасць для радыятараў. Так што я думаю, што нават калі яны не будуць выдаваць у 100% свае характарыстыкі, нават калі там это мы будзем размову пра 80-90, ўсё адно будзе ў хаце цяпло. Я ўпэўнены, што будзе нармальна, но мінімум мы не змерзнем. Калі мы адсядзім зіму тут, мы адсядзім тут зіму, я пагляджу, як эта сістэма будзе працаваць, колькі дзе цяпла, дзе будзе дастаткова, дзе будзе недастаткова, і буду тады нешта з гэтым думаць. Адзінае, што праблема, ну, у нас сёння такі вялікі, у нас сёння так шмат, і бачыце, гаварылі на тэму радыятараў, я думаю, што па цяплу, ну, шмат каму будзе цікава, можа хто будзе рабіць, можа хто плануе, хто рабіў, захоча падзяліцца нейкім досведам. Цвёрдапаліўны, і па рэкамендацыях не жадана ставіць тэрмагалоўкі, тэрмарэгуляцыю. Таму што у цвёрдапаліўны кацёл тады трэба нейкі ставіць вялікі
аб'ём карце некуды трэба дзяваць цяпло, якое ён будзе генераваць. Калі умоўны газавы кацёл ён можа проста паменшыць тэмпературу і ўсё, то тут складана, бо цяпла шмат, цяпла так проста не абрубіць, энергію некуды трэба дзяваць, а калі тэрмарэгуляцыя гэта тэрмагалоўкі, якія аўтаматычна памяншаюць і могуць цалкам там выключыць радыятар. І тады зразумела, што калі яны ўсе па ўсёй хаце рэзка выключацца, перакрыць усе радыятары па сістэме, што невядома, што там усё закіпіць і невядома, што можа здарыцца. Таму я хутчэй за ўсё буду без тэрмарэгулятару. Адзінае, што я пастаўлю тэрмарэгулятар толькі ў дзіцячы пакой, каб там можна было рэгуляваць. То бок асобна адна батарэя будзе пад рэгуляцыю. Усе астатнія хутчэй за ўсё будуць проста на укл-выкл, да? Хутчэй за ўсё проста пастаўлю вентыль. Ну, в прынцыпе, пакуль што на радыятарах усё, я яшчэ іх не ставлю, так што з задавальненнем пачытаю вашы каментарыі. Вось, і улічвайце, што, канечне, можна ўсё было ўзяць супертып. Я ведаю, што вы будете пісаць пра... Это 100%. Што трэба першую чаргу брацца за ўцяпленне. Окей, просто давайте мы адразу стартавы пункт будзе з таго, што уцяпленне ёсць такое, якое яно ёсць зараз. То бок уцяплення хаты не будзе, да, на гэтую зіму. То бок будзем выходзіць з таго прынцыпу, што вось уцяпленне такое. Гэта умоўна бервяно, я не ведаю колькі, сантыметраў 20, магчыма, недзе тут нейкія сцены, недзе яшчэ нешта. Ну, карацей, не зусім ж дзіравая хата. Печка ж неяк трымала, печка ж адна грубка не атрымлівалася, прычым на добрай якасці падтрымліваць тэмпературу, то бок цяпло ж не ўлятае некуды ў паветра, вось проста на роўным месцы. Да раніцы трымалася і цёпленька, і ў мароз вялікі. Вось, так што вядома, што страты ёсць, гэта вам не хата там, дзе 5 слоёў уцяплення. Але вось з чаго ёсць, што ёсць, з таго і выходзім. Так што вашы нейкія меркаванні, і калі ў каго ёсць добра цікавыя ідэі прапановы наконт цвёрдапаліўных котлоў канкрэтна, нейкія парады, я толькі за. Таму што я яшчэ буду толькі брацца за яго абвязку. Я шмат глядзеў у інтэрнэце, ўжо так прыкладна нешта плюс-мінус туды там я разумею. Вось, у мяне цікавіць пытанне там троххадавых кранаў. Гэта для змешвання носьбіта на абратцы, для таго, каб падымаць яе тэмпературу, каб халодны носьбіт не заходзіў у кацёл. Зараз вам покажу, дарэчы. Зараз я 20 хвілін просто про котлы буду, про батареі буду гаварыць. Алька, не дурэй. У Алькі, дарэчы, са сракі лезуць. Лезе. О, глядзіце. О, трэба часаць. Будем слухаць. Так, пачакайце, зараз вам покажу, што яшчэ. Карацей, па хаце ж будзе сістэма, будзе ісці, вось, значыцца, кацёл, і ён знаходзіцца ось тут у памяшканні. Вся сістэма будзе ісці вакол дома, па сценах, і, значыцца, апошні радыятар, ён будзе там, у пакоі, на сцяне, пад вакном з таго боку. І вось мне трэба вяртаць вяртаць абратку. Абратка будзе папуткай, то бок яна будзе ісці таксама сюды. Мне яе трэба вярнуць у кацёл. І каб яна не ішла назад вакол дома, я вырашыў, што я прапушчу яе тут. Вось тут будзе цікавы момант, што хутчэй за ўсё і пушчу. Это трэба думаць. Алюся, адыдзіся. Не дурэй. Я тут людям это самое показываю. О. Дурында малое. Все, взял полон тебе. Карацей, яна будзе ісці вось тут труба абраткі. Угу. І я зраблю драўляны такі парог, магчыма, з уцяпленнем вось так. Разумееце? То бок я зраблю вось такую вось парожак драўляны, і ўнутры яго будзе ісці труба абраткі. І яна вось тут увойдзе назад і пойдзе ў кацёл. Ну, кацёл, ён будзе, вядома, вось ён стаіць. Тут у нас, як заўсёды, як ва ўсіх, нармальная кладоўка. Вось, значыцца, кацёл.
І хутчэй за ўсё кацёл будзе стаяць трубой туды ў сцяну, і ўздоўж сцяны звонку яна будзе ісці. Спачатку была ідэя біць у столі прама, выводзіць комін ад катла, але я хутчэй за ўсё буду біць у сцяну і ўздоўж сцяны будзе ісці. Ну, гэта я яшчэ таксама буду думаць. Як кажуць, плюсы, мінусы, подводные камяні, типу, як вывести. Ну, потому что у нас там труба металличная, старая, такая советская, толстая, але ж это ж вонкі. Там же дождь, нейкіе это самое, я не ведаю, ці трэба яе будзе хаваць у што на дварэ, ці трэба яе будзе у якую ацынкоўку закручваць, каб яно, я не ведаю, ці будзе яно і ржавець, это ўсё трэба. Цесць прыедзе, будзе дапамагаць мне варыць, тому што я ж варыць не умею. Вось, ён будзе зварыць гэтыя там кавалкі трубы, вось зварыць агульны комін, вось гэты выцягнуць. Вось, так што нагаварыў. Нагаварыў шмат, паказаў, можа, меней. Ну, але, карацей, вось нешта зараз хаджу, вось думаю, як гэта ўсё зрабіць. А што тут рабіць? Бяры да вешай, правильно? Бяры да вешай, подрубай. Галоўнае набыць. Што, засталося набыць трубы. Ну, фитинги там некие по комплекте подлучения, ну там вентиль, клапан, балансировки на кожный радиатор. И все, можно, ну и кронштейны вешать. Их можно особо вешать, а уже потом пойти обвязывать котел. Отдай! Пусть. Тебе сраку крутить. Сраком, Шаши, только шаши. Так, дресня малая. О. Что это? О! Видите, сколько? Просто шубу! Можно шубу родить. Ну-ка. Так, Манюняй! Так. Это психичная. Так, психичная. Так. Все. А! Шапися. Что я могу сказать? Не бывая маленьких машин. Зараз прикрутим и нормально. Жизненные обставины. Так, життєві обставини. Що робити? Зараз ми прикрутимо і все. Эту самую вечка великая задняя. И нормально буде так вот прикрутим. Що буде огонь. Добро. Ну, весишь недалеко. Добро. Это как холодоска или что. Так, полдороги проехали. Там уже наше поле. Значит, система ланцугов. Короче, я перетягнул один основный тут. Вот где-то перевязал. И уже основные вот фалом. Там за металличные, там где чапляются креслы. Так что, в принципе, ну, то бок яно прям умацовано. З'ехать, ну, я не ведаю, что повинно зробити, каб яно з'ехало. Хотя, здається, я там навіть дошки подклал, каб яно там не болталось, каб нейкая жорсткость была. Так что, я думаю, все будет добро. Самостойный Евген. Да. Все доехало ровно, целое. Ни на сантым ничто не съехало. Майстерство. Зараз буде это самое только что. Номер я готов все. Хорошо, что у нас двери такие здоровые. Великие двери это плюс. Ой, что тут у нас? Что тут и все? Ай, ну и все. Ну, ты посмотри, как все хорошо получается, Евгений. Папа, Это ж некий суд. кто самый здоровый на районе? Распаковка! Мы его не проверяли там, потому что не хотелось его доставать из упаковки, потому что треба было вести. Ну вот, что, Леша,
Классичный белый колер. Такие чисто никотлантовский индезит, короче. Бля. А, из зубаков. Открывается? Дверца. Не, ну, это типа как бы... Можно было перевешивать. Перевесить. Прикольно. Так, что у нас тут? Дверца. Оу. Таким пахнет заводом. О, давайте. Можете знакомиться. Так, ну холодос и холодос, что? Так, ну ви якби вибирали, що просто ось холодос, і, как бы, ну просто як працював, все, нам якби шмат ніяких потребувань не треба. Класичний по Ну, поміру. большой, чтобы Ну, было. типу 2 метра, не это самое, не это ж порнография малая. Завод Орджоникидзе, что это? Орджоникидзе у родителей. А, От Светланы. от Светланы. С ее детства холодос. Може Мінськ, який 86. Атлант. Атлант? Ну, конечно, какой Минск? Так, а Атлант это ж Мінський був. Ну, не 86, ну. Это 2000-х. Так що що? Ну. Зараз 6 раніцы я прачнуўся, таму што карміў Веру, яна там таксама прачнулася. І, значит, прачнуўся, ляжу. І думаю, а што это, далей спаць? Ці успомніў, што тыдні 2 таму мы ездзілі па лісічкі глядзець у лес. І лісічак мы, ну, насуп умоўна знайшлі, але знайшлі знайшлі шмат месцаў, дзе лісічкі былі вось такія вось, яны толькі з'явіліся. А гэта тыпу наше месца ў лесе, дзе мы ў мінулым годзе сабралі, ну так, добрых вядры, там 2, напэўна, ну не вялікія, там можа літру па 5, але ж сабралі. Вось яны маленечкі, мы такі дадзім час, потым пайшлі дажджы, мы тут занятыя былі, не было магчымасці паехаць, і вось зараз я такі ляжу, думаю, дык чаму не з'ездзіць? Разам мы ўсё роўна не можам, з Верай у лес не папрэмся ж, там эти кляшчы, вось это ўсё, ну не будзем мы уже тут зусім уже ладзіць нейкія самыя спартанскія, кажа маці моя ва спартанскіх умовах дачка, типу з дзяцінства такая, это самая, не ў цяплічных, с такими батьками. Значит, и Катя кажет, так съезди один. И я вот такие раницы прочнусь, думаю, так а чему бы не съездить? Так что мы с вами зараз съездим на наше место. Я там его адмыслова позначил минулый раз каменчиками, как бы куда выйти. Вот так что поглядим. Приехал. Рабіў я тут сабе, значит, адзначку, рабіў сабе, глядзіце, тут нехто ехаў і збіў, мне тут каменчыкі ляжалі. Але збіць пазбівалі, тут можа дарогу, можа грэйвер ездзіў. Это самае. Я сабе рабіў яшчэ, памятаю, я запомніў, што вот гэта дрэва, будзе заход у лес, я пакуль што без алькі, без вёдраў, просто зайсці з вами паглядзець. Адразу вы так са мной разам. Амаль што ў прамым эфіры ў лесе. Хочу паглядзець. Недзе, здаецца, тут усё было. Ну не, ну гэта не наша. Мы просто калі ішлі назад, мы яшчэ одну маленечкую паляночку бачылі. Але я ўжо магу тут і памыляцца. А не, ёсць. Што вам скажу, яны не моцна-то і павыраслі, але ёсць крышачку. Бачыце? Ну это может быть уже даже нават якія это самое. Блин, нейкія маленечкія, марненькие. Ну, есть. Ну это не наше место, это мы просто шли, и мы так само его запомнили, бачите? О. Грыбнік Яўгеній выходзіць на паляванне. Мірнага рашэння не будзе. Со стороны кого с кошиком, там и застанется. Добра, пойду. Зараз Альку выпущу, мы разом з ёю пойдем гуляться. Мы ж только в основном по лисичке ходим. Ну, минимум на суп я уже назбирал. В принципе, есть. На нашей полянце. Уже есть наше место. В принципе, есть. Вы не бачите. В принципе, это уже некая старенькая.
Яны быў час, калі мы знайшлі эту палянку, іх тут было прям некая бясконцая колькасць. Але мы, калі іх знайшлі ў тым годзе, яны ўжо адыходзілі. Яны ўжо чарнелі. О, дурэя. Ай, дурку ўзяў малую, абавязкова з сабою беру у лес малую, потому что она любит дуреть. Я чисто только что на ланцугу мы ее выпускаем, каб яна, калі бегае, можно было зловить, а то она дуреть пачынае. Ну, в принципе, давайте я вам покажу, где тут что, як это выглядае. Типу, яны ёсць. Яны ёсць. Ось, туточки, вунь сядзяць. Вунь сядзяць. Там еще ззаду будзе месца, яны будуць сядзець. Ну і вось хадзі збірай, то бок некая конкретно прям в одном месцы яны каб сядзелі не, але ну вы бачыце, что ёсць что собрать. Это все жутенькое. Это все лесуни. Так что буду по крысе збирать далей. Что, Талюшка, стомилася? Нашла, знайшла. Ну, слухайте, крыху назбирал. Это 15-літрове вядро, літры 3-4 будзе. Не скажу, что супер, але зварыць и посмажить будзе. Ну, в принципе, я ўсе дагледзеў месцы, што хацеў, не так шмат. Ну, але, калі шчыра, больш, чым я чакаў. Больш, чым чакаў. Думаў, што зусім не будзе, але ж, ну, крыху павылазілі. І нават нешта назбіраў. Так, тут трэба по сістэме адмысловых пазнак зараз выбрацца адсюль. Не, ну, уже крыху запомнил. Уже крыху запомнил дорогу. Алёся! О, я что уже знайшла? Може які... Костк? Палк? Палку некую знайшла. Это не палка. Ага. Это с копытом. Это, певно, это самое козулиное. Знайшла, так знайшла трофей. Ну что ты, моя деточка? Угу. Клипка ходит. Шукаю, где посерить, не? Программу выполнил. Пачаў крыху разграбаць правады. Тут я перападключыў, значит, бойлер, ну, каб гэтага ўсяго пазбавіцца. Так, ну, холодосей, а? Ну, слухайте, ну, огонь. Давайте я чуть покажу. Люндра. Ну. Стаіць, прыгожы, працую, ўсё ок з ім. Так што можна на баку вазіць. Але асцярожна. Зараз я, значит, змагаюся з электрыкай тутака. Я хочу... Усё это такое, паўчасовыя штуки. Это, значит, у нас будзе такія розетки на 3. І это сам на 3 розетки. Тут будзе выключальнік, тут будзе лямпа. Самую звычайную я вось светлодыёдную набыў, каб просто было святло, каб просто можна было выключыць. І вось зараз з вагамі тут у мяне ўсё намагаюся, каб усё пайшло туды, куды трэба, і правады, это яшчэ адзін будзе зараз ад лямпы заводзіцца. Галоўнае не пралічыцца. Гэты провод ідзе туды, пойдзе ў ванну, гэта каб злучыцца. Это тут чорны вісеў, звычайны, а зараз я цягну белы на 3 жылы, просто што каб яшчэ зямлю. Карацей, цягну разам з зямлёй, ужо белы папрыгажэй, ён пойдзе ў ванну і там злучыцца. Ну і тут мне яшчэ трэба будзе разгалінавацца, каб уніз яшчэ пусціць. Ну там провод я ўжо абрэзаў. А што будзе нейкая цывільнасць. Будзе цывільнасць, то бок, ну, халадос прыбяром. Тут крыху развяду, каб было больш-менш часовае святло, каб былі розеткі, каб можна было падлучыць. Потым я ўжо, напэўна, можа, адно з бліжэйшых пытанняў буду займацца газавай плітой. Але ўжо калі дабяруся да газавай пліты, вам ужо ўсё пакажу і раскажу, што мы там набылі. Балон буду набываць, я ўжо ездзіў на агрудак, пытаў, ну, але пра гэта ўжо буду, напэўна, пазней. Так, нешта я такое, это сам першы раз бачу. Так? Падаўжальнік, звычайны, думаю, ну зараз зараблю 2 розеткі часова, пакуль няма прыгожых. Вось сюды для пад халадос гляджу,
Не могу зрозуміти, а як гэта? Ха-ха! А як його розібрати? Він не розбирається, ви собі уявляєте? То бок іон не раскручивается. То, вот, все. Ну, один, что я могу заработать, это просто отрезать и докрутить свой это самый провод. Клятые китайцы. Нгбо, баян, хлайтинг. Ёкарный бабай. Я же не ведаюсь, что я какая-то самая саморезы робить. Не, глядите, правда, ніж запаянные. Такого я еще не бачив. Ну, добре. Ну, бурбулька, бурбулька. Ля, трапили пожар. 3 машины прилетело. Ну. Сёння Катю отправил в Минск. На день треба. Так ось. Я карацей сёння і швец, і жнец, і на дуде грец. За малой приглядеть. Раніца ось. Зараз собак покормить. Бутылочки помыть, себе так само не забыть. Себе так само не забыть помыть. Ой, помыть. А и помыть так само, и покормить. Еще что хотел сказать, показываю цене, я зробив часовую такую разводочку, ну, односно часовую, 8 часов было докладно ось гэты святильник. И что вы себе думаете? Ну, звичайно, не китайский, ось в крамах продається, самый простенький. Ну, згорел за 2 дні, напевно. Тут было один раз у нас отключалось святло, ну, перебой был там литерально, ну, выключили, уключили. И, может быть, с этим связано, але умовно. Все, он Нихферштейн. Ось. Потому что мы еще не ведаем, что тут будет, какая люстра, якое что, тому я просто повесил, как было увечері можна було включити світло. Так, добре, треба кормити. Усіх кормити треба. Призвичаїлися, що йому весь час нечто підкладували, що це саме у камінчики, ми їх так називаємо. Вона якби є і поглядає. Типу, будеш що ще? Будеш що підкладувати, ті мені камінчики протягувати їсть. Ешь каменчики, смачные каменчики. За витаминками, я сподіваюся. Дед так само. Якби то паштетик уже вибрав. А зараз по красі глядіть каменчики. А не, паштетики ще є. Але каменчики, коли що, з'ядуться у опошню чергу. Ну что, всем дякую, что доглядели до конца. Дякую за підтримку, дякую, что глядите. Все, чекаю вас у гості на наступне відео.